Отец усіх людзей, магутны Божа і Творца, Ты не пакінуў свет без клопату, але з любові паслаў Сына Свайго, каб адкрыць нам шлях у Тваё царства і вызваліць ад улады граху, зла, пекла і смерці. Ты посылаешь Духа Твайго, каб асвятліць свет, каб сэрцы павярнуліся да Цябе, вочы бачылі праўду, вушы чулі голас сумлення. Вусны добровестили, руки чинили добро, ноги ходили шляхами справедливости. Ты стварыў царкву, каб людзі працягвалі ў свеце справу царства Твайго, справу міру і справядлівасці, справу дзейснай любові, якая ацаляе раны, справу непахіснай надзеі, якая ўмацоўвае дух. Добровесці Твое, Господи, добровесці міру, немагчымага без справядлівасці, праўды, свабоды і любові. Каб запанаваў мір, патрэбнае нашае судзенне Табе. Умацуй нас у гэтай місіі ласкаю Тваёю. Твой подых, Господи, гэта подых свабоды. Ты стаіш на баку прыгнечаных, а не прыгнятальнікаў. Вызвали нас ад гвалту і прыгнёту і не дай нам ужываць свабоду дзеля злога і дзеля зняволення іншага. Ты, Господи, любишь тых, кто чинит справедливость. Дай нам сумление и розум, отрознить добро от зла, правду от неправды, и умацуй у жаданий змагаться за справедливость. Молимся за всех, кто пережил и переживая гвалт, зняволення, прыніжэнне, катаванне и пераслед. Умацуй, Господи, и ацалі. Дай им моц перадолець страх, пашлі им падтрымку и дапамогу. Молимся таксама за тых, хто чыніць зло і несправядлівасць. Господи, ацалі іх сэрца з жорсткасці і нячуласці і прывядзі да пакаяння. Молимся Табе, Господи, за беларускія церквы, каб яны усведамлялі сваю місію і ў еднасці, салідарнасці і ахвярнасці. Шукалі праўды Тваёй, выконвалі волю Тваю і былі супрацоўнікамі Твайго царства. Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і ў бясконцыя векі. Амінь.